Яміны былі вялікія, з глыбінёй прыкладна каля 2 метраў і з шырынёй где-то 4 метры, 4 на 4 такія. Вось, там сведкі нам распавядалі пра тое, як Желаю, господа. чулі. Что снимаем? Интервью беру. Интервью у кого? У мяне. А вы кем, простите, являетесь? Грамадзянін Рэспублікі Беларусь Дзяржаўцаў Ян Алексеевич. Вельмі прыемна пазнаёміцца. Так. А нам таксама хочацца Начальник даведацца. отдела оперативно-дежурной Так, службы мы нешта парушылі. Управления Следчага камітэта па Віцебскай Вельмі области, прыемна. подполковник юстиции Бысев Вячеслав Алексеевич. Вы нічога не парушылі, але вы павінны разумець, што гэта рэжымны аб'ект і съёмка без дазволу кіраўніцтва гэтага аб'екта, ну, Ну, мы аб'ект не вельмі, не унутры- вельмі прыемна нам, як супрацоўнікам гэтага аб'екта у прыватнасці. Ну, калі у вас Спадзяюся, ёсць- спадзяюся на паразуменне з вашага боку. Так, я таксама хачу спадзявацца на ваша паразуменне. Мы з вамі знаходзімся ў прававой дзяржаве, і ну, мы беларусы і грамадзяне беларусы. І я спадзяюся, што мы нічога не парушылі. Што это? Калі б гэта асабістае было, прыватнае падвор'е, Давайте, тады да, давайте я мы згодзен будем з вами. взаимовежливыми Давайте, друг по отношению давайте. к другу. Я Мы не хотел, я не хотел бы праз повторяться 5, еще. Праз 5 хвілін мы И сыдзем. не Ну, хотел вы бы, уже чтобы, по-нашему, по-нашему. чтобы вы съемку продолжали без согласования с руководством. То есть, если у вас будет разрешение, вы делаете это на фоне управления Следственного комитета. Если бы вы делали это на остановке, не затрагивая вот это здание, никаких вопросов. Ради бога, снимайте, но я предполагаю, что вы можете эту видеосъемку использовать в каких-то, может быть, неблаговидных, нежелательных для нас целях, поэтому предлагаю вам съемку прекратить, от здания отдалиться на Ну, якое на там, безопасное расстояние, как у нас принято говорить, и продолжить делать то, что вы делаете, ну, чуть поодаль от данного здания. Надеюсь, Ага, вы добре, меня прекрасно добре. поняли. Спасибо Добре. большое. Таксама. Простите, в разговоре забыл ваши данные. Напомните, пожалуйста. Дзяржаўцаў Ян Алексеевич. Фамилия? Дзяржаўцаў. Державцев. Так. А, имя? Ян Алексеевич. Ян Алексеевич. Я вас понял. Спасибо большое. Ну, надеюсь, что с вашей стороны никаких обид и претензий к нам нет. Если есть у вас вопросы по поводу нарушения ваших прав, милости просим, обращайтесь, чем можем, мы всегда вам попытаемся помочь. Ну а пока до свидания.